Сектаральныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, налёт на беларускі бізнес, ну і паўнавартасны канал нелегальнай міграцыі, арганізаваны лукашыстамі на захад. Добрый вечер, паважанае спадарства. Меня зваць Зміцер Міцкевіч, і вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І менавіта гэтыя тэмы сёння мы будзем абмяркоўваць разам з маімі калегамі. Да мяне ў госці завіталі Белла Фокс, спікер Народнай амбасады Беларусі в Літве. Добрый вечер. Добрый вечер. Андрей Дмітрыеў, старшыня грамадскай арганізацыі «Гавары праўду». Прывітанне. І Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё. Добрый вечер. Давайте пачнем, напэўна, з найбольш актуальнага, таго, што абмяркоўваецца зараз проста з кожнага прасу, але мы таксама не можам пра гэта не паразмаўляць. Гэта сектаральныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Вось выкацілі, вось мы можам зараз на гэта паглядзець. Мы бачым санкцыі в розных сферах, да, вось сказалі, што найбольш балючая гэта, канешне, нафтавая сфера, калійная сфера, але менавіта там, як высвятляецца, не все так просто. І контракты на перавалку в Клайпедзе до 2023 года яшчэ будуць дзейнічаць. І агулам тая прадукцыя, якую Белкалі экспартуе, в прынцыпе, не надта-то пад гэтыя санкцыі падпадае. З нафтай сітуацыя падобная, там бензін, вось гэтыя прадукты, якія экспартуе в асноўным Беларусь, якраз таксама міма пралетаюць. Вось што гэта такое? Гэта сапраўды сур'ёзныя санкцыі, альбо гэта вось зноў жа чарговы нейкі такі фасад? Андрей, як думаеш? Давай з цябе пачнем. Я лічу, што гэта рэвалюцыя ў падыходзе Еўрапейскага саюза, палітыка Еўрапейскага саюза да Беларусі, да беларускага рэжыму. Бо раней мы шмат год чулі, што нельга нічога ўводзіць, бо будуць пакутаваць людзі. А зараз, в прынцыпе, лічыцца, што людзі ўжо настолькі пакутаваюць тут з-за таго, што адбываецца, і з-за таго, што творыць беларуская ўлада, што ніякія санкцыі гэта стан пагоршыць не могуць, а трэба людзей вызваляць. Бо раней ж такі не думалі, што трэба людзей вызваляць, да? Трэба там дапамагчы. Таму так, я лічу, што мы пакуль што не варта ацэньваць санкцыі, варта ацэньваць змену падыхода, бо ён адчыніў дзверы для цалкам іншых рашэнняў. І цалкам зразумела, што гэта такая проба пера, як кажуць. Так, гэта першая ластаўка. І калі беларуская ўлада не зразумее гэта, і калі беларуская ўлада не захоча ісці на нейкія перамовы, пры гэтым вось я ўжо паглядзеў, што прапагандысты кажуць, вось гэта зробіцца, каб Лукашенко сышоў. Але гэта неправда. Паглядзіце умовы, праз якія санкцыі ўводзяцца. Да? Гэта свабода палітзняволеных, гэта спыненне рэпрэсій, гэта пачатак інклюзіўнага палітычнага дыялогу. Тому гэта нават не сказано, наприклад, про там абавязковыя новыя выбары, да? Як было, наприклад, у рэзалюцыі НАТО сказано. Таму я лічу, што гэта такі першы вельмі асцярожны крок, але па сутнасці гэта, як кажуць, да, маленькі крок для, можа быць, у санкцыях пакуль што, але гэта велізарны скачок у разуменні таго, як Еўросаюз будзе дзейнічаць адносна Беларусі. І другая тэма, якую, я лічу, трэба абмяркоўваць сёння абавязкова, што сапраўдны ціск зараз пачнецца не з боку Еўросаюза, а сапраўдны ціск зараз пачнецца з боку Кремля, які будзе цалкам выкарыстоўваць гэтую сітуацыю і так, як бы атрымаць тое, што ён хоча ў Беларусі. Я цалкам згодная з Андреем і хацела б дадаць, што, канешне, у дадзеных умовах гэта вельмі добры палітычны сігнал з боку еўразвязу, больш нейкія рашучыя дзеянні, да якіх яны ішлі шмат часу. Я лічу, што адключэнне Беларусі ад SWIFT гэта вельмі сур'ёзны крок, але мы павінны тут разглядаць залежнасць Беларусі ад Расіі ў двух накірунках. Першы гэта тое, што Расія таксама рыхтавалася да вельмі падобнага пакету санкцыяў, у тым ліку адключэння SWIFT. У іх ёсць ужо распрацаваны план, які яны з задавальненнем пратэстуюць на Беларусі. Другое гэта тое, што ідзе паглыбленне інтэграцыі, тое, супраць чаго пачаліся пратэсты ў 2019 годзе, калі мы ўсе выйшлі на вуліцы супраць інтэграцыі з Расіяй. Вось зараз, калі ўжо амаль падпісаны ўсе гэтыя пагадненні паміж краінамі, канешне, мы павінны сфокусавацца не толькі на Расіі, але на ўсіх краінах, якія прызналі
выборы на Беларусі, бо зараз барацьба разгортваецца паміж гэтым блокам краінаў, які прызналі выборы, і тым блокам, які выборы не прызнаў. Ну а далей ёсць розныя палітычныя нюансы. Мы яшчэ будзем адсочваць, канешне, як пройдуць слуханні па Беларусі, у Нямецчыне ды Нідерландах, у Гааге, але з эканамічнага пункту гледжання адзінае, што сур'ёзнае можна было зрабіць, гэта атазваць дапамогу на нейкія праекты, якія бы адміністраваліся прадстаўнікамі ўлады нелегальнай. Іншае гэта ўвесці санкцыі. Мы іх усе патрабавалі, але я не лічу, што гэта адзіны палітычны інструмент, які зараз можа быць выкарыстаны для вырашэння крызісу на Беларусі. І вось пра палітычныя інструменты якраз. Паша, ці значыць, па-твойму, гэтае рашэнне пра прыняцце санкцый, што з лукашыстамі цяпер сюсюкацца не будуць і ніякага дыялогу вось такога, як быў раней, да, там вот палітвязні в абмен на нейкае змякчэнне падыходаў, нейкае пацяпленне, што цяпер гэтага не атрымаецца. Ці значыць гэта, што цяпер всё, вось зусім, як казаў Андрэй, абсалютна іншы падыход будзе ў стасунках і размова будзе весціся па-іншаму. Як ты думаеш? Ну, размова пра палітвязняў так ці інакш будзе весціся, бо яны застаюцца на парадку дня і ў звязку з санкцыямі яны таксама гучаць. Але я ізноў жа згодны з Андрэем пра тое, што сённяшнія санкцыі гэта больш рашучы крок. Відаць, самы рашучы крок за апошнія 26 гадоў, які Еўрасаюз прадпрымаў у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Няхай сабе цяпер вось мы ўсе занятыя, працягваем шукаць выняткі з гэтых санкцый. Вось з калійнымі угнаеннямі там больш-менш зразумела, што не ўсе яны трапілі пад абмежаванне. З нафтапрадуктамі, вось ізноў жа, як мы там разабраліся ў гэтых мытных кодах, экспартных кодах, усё больш жорстка, ўсё ж такі вось паліва, якое Беларусь экспартавала ў Еўропу, яно, здаецца, трапіла пад забарону. Там просто складана сказаць гэтыя лічбы, там яны распадаюцца на больш дробныя коды і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і, ну, канешне, тут далей ўсё залежыць ад таго, наколькі будзе жорстка адсочвацца, кантралявацца тое, як санкцыі выконваюцца, наколькі будуць карацца контрагенты беларускіх прадпрыемстваў, тыя ж самыя, напрыклад, расійскія порты, якія могуць быць задзейнічаны ў перавалцы угнаенняў, да? Наколькі ў дачыненні да іх будуць уводзіцца санкцыі Еўрасаюза, ну і будзе адпаведная рэакцыя. Ці ўсё ж такі, ну вось, памянялі Клайпеду там на услугу і ўсё нармальна, можна працягваць экспартаваць. Ну, вось ад гэтага ўсё залежыць. Але я не згодны, што з палітычнага гледзяшча нешта ўсё ж такі вось суперістотна змянілася. Так, Еўропа не хоча, каб усё ў Беларусі заставалася як раней. Еўропа не хоча, каб рэжым, які ўяўляе пагрозу для яе межаў, для шенгенскай зоны, напрыклад, імпартуючы туды мігрантаў, да, для паветранай прасторы, ускладняючы камунікацыі. Хто яго ведае, што ён прыдумае наступным разам зрабіць. Ну, ёсць яшчэ фуры там, якія ездзяць па Беларусі, іх таксама можна спыняць і як-небудзь там зацягваць іх праверкі і так далее, і так далее. Короче, ускладняць жизнь еўрапейцам, еўрапейцы больш Лукашэнку не хочуць дазваляць. Пра заходні бок пагаварылі, цяпер давайце пра бок лукашыстаў. Тут таксама вельмі шмат цікавых момантаў. Давайце так, вот сапраўды гэта рэальны для іх сігнал, што вось всё. Якім чынам увогуле цяпер рэжым Беларусі будзе тут спрабаваць весці нейкі дыялог, то бок ці ўвогуле яны зараз будуць думаць пра магчымасць нейкага дыялога і магчымасць выруліць з гэтай сітуацыі? Ці будуць яны прапаноўваць нейкі гандаль? Так як увогуле будзе выглядаць такая доўгатэрміновая рэакцыя? Андрэй, па-твойму? Я думаю, што найперш трэба разумець, якія наступствы мы будем мець уже, дарэчы, маем у бліжэйшым часе. Мы будем мець імгненна пашыраючуся ізаляцыю светавую з боку свету, прынамсі заходняга свету да Беларусі.
Бо нельга казаць, вот мы разглядаем санкцыі як нейкі там пералік рашэння, да? Але, напрыклад, ніхто не казаў там Світстіл, да, спыняць супрацу з БМЦ. Гэта не санкцыі, гэта ўжо рашэнне. Ці ніхто не казаў, напрыклад, таму же самому хто там пастаўляў турбіны, да, спыняць гэтую сделку. Трэба разумець, і мне падаецца, гэта дакладна пакуль не разумее урад беларускі, што санкцыі гэта не толькі пералік таго, што напісана ў паперы. Санкцыі гэта змена стаўлення, то бок раней Беларусь разглядалі як партнера, а зараз як пагрозу, дзе падвышаныя рызыкі і з чым лепш не мець справу на ўсялякі выпадак. І таму мы зараз, я ўпэўнены, будзем бачыць десяткі і сотняў эканамічных рашэнняў розных эканамічных партнераў, якія будуць самастойна адмаўляцца ад супрацы з беларускімі прадпрыемствамі, з беларускім рынкам, з Беларусі як краінай, бо гэта проста занадта рызыкоўна. Таму зараз я думаю, што галоўная рэакцыя, якую будзе мець рэжым на працягу наступных 3-4 месяцаў, яны будуць выпрацоўваць рознага кшталту шэрыя схемы. Бо гэта проста лагічны крок ізаляцыі. Гэта будзе галоўны зараз, я б сказаў, галаўны боль. Не паліць зняволены, я не веру пакуль, што беларуская ўлада здольная на такія рашэнні на сённяшні момант. Мы бачым тыя выракі, якія даюць, напрыклад, людзям, да, і за што ім даюць. Мы бачым, колькі год запрасілі бабарыку і ўсё астатняе. Таму я думаю, што зараз яны будуць спрабаваць як мага хутчэй праз Расію, праз расійскіх партнераў будаваць гэтыя шэрыя схемы. Да чаго гэта прыводзіць? Гэта прывядзе Беларусь, на жаль, да таго, што мы ўсё больш будзем становіцца такой шэрай зонай, дзе не працуе закон, дзе працуюць дамоўленасці, дзе мы не бачым рэальнай статыстыкі, дзе яна цалкам не адпавядае рэчаіснасці, дзе большая заробка будзе сапраўды ўжо як бы схаваныя, да, і бо яны будуць ісці незразумела якім чынам. Ну і гэта проста пераход эканомікі цалкам у іншы рэжым, выбачайце, існавання. І гэта велізарны выклік і для нас, як для грамадства, і для Беларусі агулам. І, канешне, гэта будзе яшчэ больш завязываць нас на Крымлі і Расія просто як адзіным дэ-факта партнеры, да, які можа гэтыя шэрыя схемы забяспечваць і, у прынцыпу, гарантаваць. Таму я думаю, што найперш зараз яны будуць спрабаваць праз Расію вырашыць эканамічныя пытанні, і пытанні, што за гэта захоча Расія, на жаль, гэта как бы кепская гісторыя. Другое, пра гандаль палізняволеным. Разумееце, Зміцер, для того, каб гандляваць палізняволеным, з табой нехта пра гэта павінен размаўляць. Больш за тое, табе нехта павінен верыць, што ты кажаш. Як бы, да, твои словы павінны мець кошт. Дзеяннямі апошняга года. Я зараз кажу не толькі, дарэчы, пра палітыку, я кажу, напрыклад, пра рэакцыю на коронавірус. Улада цалкам, я б сказал так, звела до нуля кошт слову, які яна кажа. Я недавно размаўляў з адным палітыкам еўрапейскім, да, ён мне кажа, зараз ніхто не паставіць сваю кар'еру, каб сесці за стол перамоваў з беларускай уладай. Бо ўжо Фазіль Іскандер сюды прыехаў, і все побачылі рэакцыю, як бы, да, якая там была з таго боку. І просто ніхто не давярае, што гэта можа мець сэнс. Дарэчы, цудоўны спіч выдаў Лукашенко пасля таго, як даведаўся пра санкцыі. Пускай Караева одевает генеральскую форму, вам тоже звание присвоено генерал-майора, и вперед. Военное положение, если нужно, но никакого не должно быть приседания. У мяне тут простае пытанне. Бэла, по-твоему, гэта дзед просто забыўся таблеткі прыняць, альбо ёсць рэальная пагроза, што вось гэтыя словы перарастуць у нейкія дзеянні? Ці мы ўбачым зноў вось гэтае імкненне бомбіць Воронеж вот просто в рэальным часе і ўжо ў недалёкай будучыні, як ты думаеш? Конечно, адсочваю рыторыку і з боку Расіі, і з боку Беларусі, яшчэ з так званага маскоўскай справы. Бачу інструменты Сіманян, якія ўжо пачалі ўжывацца падчас выбараў у мінулым годзе. І хаця б пачаць здалёк з перамоўнай пляцоўкі, адказваючы на каментар калегі Андрэя, што, канешне, былі спробы весці перамовы. Пра гэта сведчыць і недаўняя канферэнцыя па правядзенню новых і сумленных выбараў, на якой прысутнічалі і прадстаўнікі офісу Светланы Ціхановскай, і НАК, і, канешне, былі запрошаныя шмат якія
прадстаўнікі ўлады, якія запрашэнне не прынялі. Таму спробы весці дыялог у нас ёсць, але вынікаў нуль. Пра тое, як можа быць выкарыстана сітуацыя, я адназначна лічу, што, канешне, будзе працягвацца такая апрацоўка насельніцтва Беларусі на тэму таго, як Захад варожа ставіцца да простых грамадзянаў. І гэта цалкам адцягненне ўвагі ад таго, які ў нас зараз ідуць палітычныя працэсы. Мы бачым, што суды над ключавымі палітыкамі мінулага году праходзяць у закрытым фармаце, на іх таксама не дапускаюцца дыпламаты, прадстаўнікі СМІ, і мы сутыкаемся з інфармацыйным вакуумам. Ну і пра дзеянні ўлады не хочацца нічога каментаваць, толькі кожны дзень прасыпаюся і засыпаю з думкай пра тое, колькі ў нас ахвяраў, якая вялікая ў нас сёння колькасць палізняволеных, што гэтая сітуацыя цалкам адрозніваецца ад, напрыклад, 2014 году, калі я, напрыклад, асабіста працавала над кампаніяй «Сумленная гульня», прысвечаная сусветным чэмпіянаце па хакеі, вызваленні палітвязняў. Наша мэта была дасягнутая, але я не лічу, што яна была дасягнутая толькі санкцыямі. Я хотел сказать першае, что, безумоўна, санкции, мы просто повинны сказать, что санкции это кепска для краіны. Не только для режима, так это просто агулам, безумоўна, кепска для краіны. Мне падаецца, што вось гэтыя санкцыі, яны ж накіраваны зараз могуць быць на каго? На эліту. Каб яны нарэшце зразумелі, што вам же таксама жыць у гэтай Беларусі, і вашым дзецям тут жыць. Дзе вы, у якой краіне вы хочаце, каб жылі вашыя дзеці? І каб яны перасэнсавалі тое, што адбываецца. Бо яны сапраўды, гэта санкцыі ўдараць па ім. Але, безумоўна, гэта кепска для краіны. Я думаю, што мы гэта все разумеем і все з гэтым згодны. Але ёсць яшчэ такая штука, што я ўпэўнены, што вось гэта ізаляцыя, якая зараз расце, яна непазбежна ударыць і па простых беларусах. Будуць ускладнены візавыя пытанні, будуць ускладнены пытанні, напрыклад, атрымання тых же самых крэдытаў, але ўжо кажу не пра ўладны бізнес, а пра просты бізнес, пра сярэдні малы і шмат іншых пытанняў. Я лічу, што вось сёння, акрамя санкцыяў, мы сёння павінны вельмі шмат працаваць з Еўрасаюзам, каб гэта ізаляцыя была у бок ураду, але не ў бок беларусаў. Каб там, дзе мы кажам пра беларусаў і пра тых, якія з'ехалі, пра іх магчымасці працаўладкавацца, не ведаю, атрымаць вакцыну і ўсё астатняе хутка, і пра магчымасць атрымаць візы, бо гэта сёння проста жудасная рэч, што немагчыма гэта зрабіць фактычна з Беларусі, і пра магчымасць для малых сярэдніх бізнесаў атрымоўваць падтрымку Еўрасаюза. Я лічу, што гэта сёння таксама трэба казаць. Увогуле эканамічны сэнс санкцый, ён абмяркоўваецца вельмі шырока, і прапагандысты з боку ўладаў, яны выкарыстоўваюць гэты аргумент пра тое, што санкцыі удараць найперш па простых людзях. Ну, конечно, не па чыноўніках жа санкцыі удараць, якія, значыць, накіраваныя супраць беларускіх прадпрыемстваў, так? Вось, ну, па нейкіх буйных бізнесоўцаў, якіх у прэсе называюць кашалькамі рэжыма, таксама, так, гэта скароціць іх прыбыткі. Але найперш маецца на ўвазе такі акцэнт, што ўзровень жыцця прыпадзе. Вось самы скептычны прагноз гэта тое, што Беларусь праз санкцыі згубіць да 20% валавага ўнутранага прадукту. Мне, калі шчыра паверыць у гэта складана, асабліва калі вось мы цяпер вывучаем, што санкцыі не зусім такія жорсткія, да? Што ўсё ж такі яны дазваляюць і экспорт калію з Беларусі, там па кантрактах заключаных да 2023 года, і там па іншых пазіцыях ёсць выняткі. Але маецца на ўвазе, што ўсё ж такі нейкае падзенне ўзроўня жыцця адбываецца. Ну і прапаганда складае адказнасць на Светлану Ціхановскую, на яе штаб за гэта, да, маўляў, вось яны там з'ехалі за мяжу, ездзяць па Еўропе, гастралююць, да, і дабіваюцца таго, каб у вас, значыцца, простыя беларускія рабацягі ўзровень жыцця упаў, да, і вы не змаглі там набываць сваім дзецям ежу, там, і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, у мяне тут одно пытанне да прапагандыстаў: а што Светлана Ціхановская нейкае рашэнне ў Беларусі прымае? Не, яна ні на што тут не ўплывае, ніяк не ўплывае на тую палітыку, якую праводзяць беларускія ўлады. То бок гэта менавіта беларускія ўлады выбудавалі дыялог з Западам,
ці адмаўляліся ад гэтага дыялогу, ці так ставілі сваю пазіцыю, да, што у выніку Захад не знайшоў нічога лепшага і нічога больш адпаведнага сітуацыі, як гэтыя эканамічныя санкцыі, сектаральныя санкцыі, візавыя санкцыі і гэтак далей. То бок, вся адказнасць за тое, што адбываецца ў беларускай эканомікі, ляжыць на тых, хто ў гэтай эканоміцы прымае рашэнні. І гэта Роман Галоўченко, гэта Александр Лукашенко, гэта тыя чыноўнікі, якія выконваюць, гэта тыя дарацыі, якія ім гэтыя рашэнні падказваюць, аналітыкі, якія, магчыма, нейкім чынам гуляюцца са статыстыкай, там, да? Вось, ну і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось тое, што нейкім чынам беларускі народ мусіць зразумець, адпаведна, які шлях па зняцці санкцый. Гэта не проста вызваленне палітвязняў тымі ж самымі людзьмі, якія цяпер знаходзяцца ва ўладзе. Людзі, каб вярнуць сабе ўзровень свайго жыцця дасанкцыйны, да, яны відавочна мусяць нейкім чынам памяняць тых людзей, якія ва ўрадзе ад іх імя ва ўладзе, да, так размаўляюць з Захадам, што Захад у адказ на гэта вымушаны ўвозіць санкцыі. Вось так вось гэта, я не ведаю, мусіць неяк спрацаваць у ідэале. Да? Зразумела, што ізноў жа сістэма вельмі складаная, што нічога ідэальнага як бы мы назіраць не будзем. Вось МЗС выкаціў заяву пра тое, што бліжэйшымі тыднямі на санкцыі будзе нейкі адказ, што мы моўчкі, маўляў, беларускі ўрад гэта праглынаць не будзе. Які гэта адказ будзе, можна толькі зараз фантазіраваць. Это там знішчэнне прадпрыемстваў, якія працуюць у Беларусі, пабудаваны з заходнім капіталам, да, там, ці гэта канчатковае закрыццё там усіх незалежных медыяў, ці там, я не ведаю, гэта забарона на увозу Беларусі еўрапейскіх тавараў, вось такая тотальная там плот на мяжы, да, і ўсё, вот купляйце з гэтага моманту толькі беларускае, у крамах толькі беларускае, там все заходняе выкінуць з палічак, да, як там ужо выкінулі, хаця і вярнулі там рэшткі, да, але спынілі пастаўкі шкоды з Нівеі, да, ўжо, в прынцыпе, ёсць такія прэцэдэнты. Каму ад гэтага ўсяго будзе горш? Каму ад гэтых рашэнняў будзе горш? Па-першае, канешне, канкрэтным прадстаўнікам гэтых заходніх бізнесаў, канкрэтным прадстаўнікам незалежных медыяў, але нас мала. Ужо нас тут у Беларусі засталося мала. Да? А ад таго, што чалавек не зможа пайсці ў краму і набыць, я не ведаю, там якаснае дзіцячае харчаванне, якасную бытавую тэхніку еўрапейскую, што яшчэ там прывозіць з Еўропы ў Беларусь, і мне здаецца, што шмат такіх тавараў, да? Горш будзе ізноў таму ж самаму вось гэтаму беларускаму чалавеку, дбаючы пра якога і распавядаючы якому пра тое, як Еўрасаюз, значыцца, знішчае яго ўзровень жыцця санкцыямі, да? Усё гэта робіць вось меры ў адказ беларускія ўлады. Дарэчы, наконт магчымай рэакцыі. Мы ўжо пабачылі налёт на крамы 21 век, 30% онлайн-гандлю, так, на секундачку, і вось таксама на кампанію Юркас. Мне здаецца, гэта працяг вось гэтага дзяржаўнага гоп-стопа, які пачаўся з Тутбая, вось гэта ўсё проста рэйдерскі захоп прадпрыемстваў, кампаній, з мэтай проста банальна вытрусіць грошы. Мне гэта бачыцца. Гоп-стоп, мы подошли из-за угла. Андрей, по-твоему, мы побачым, скажем так, маштабаванне гэтай сітуацыі ў бліжэйшай будучыні? То бок убачым пашырэнне гэтых з'яваў, і вось такі, па факце, дзяржаўны рэкет. Я найперш скажу, што гэта пачалося не з Тутбая, а значна раней, калі пачалі затрымліваць розных кіраўнікоў даволі буйных бізнесаў. Я нагадаю кіраўніка, напрыклад, Грына, да, сеці Грын, ды не толькі. Мне падаецца, што гэта лагічны вынік сітуацыі, калі сілавікі атрымалі ўсю ўладу ў краіне. І, в прынцыпе,
зняліся фактычна ўсе абмежаванні ў іх дзейнасці. І гэта стала, ведаеш, лагічным вынікам. Калі нехта думаў, што гэта вось там палітычных прысуюць, да, а я ж тут белачырвона-белых сцягоў не ўвешваю, жыве Беларусь, не крычу, так не можа быць. Альбо сілавыя органы разумеюць, што ёсць межы, якія яны не павінны пераходзіць, напрыклад, у законе, у спосабе дзеяння, да, у дачыненні да людзей, да грамадства, да тых, каго, можа быць, яны лічаць віноўнымі. Ці яны лічаць, што межаў няма, і таму трэба можна дзейнічаць як заўгодна, да, і ты менавіта за гэта ты хутчэй атрымаеш павышэнне, прэмію ці нешта яшчэ. Таму зараз я лічу, што ў дачыненні да бізнеса рэпрэсіі будуць павялічвацца. І пры гэтым гэта будзе так. Чым больш сілавікі будуць, скажам так, не мець магчымасці рабіць нешта з апазіцыйна-палітычным полем, бо тут фактычна тут усё знішчана, да, і мала што засталося, тым больш яны будуць глядзець на бізнес, бо ўсё роўна ж зорачкі хочацца атрымліваць як бы і прэміі, і яны будуць ісці двумя шляхамі. Першае, шмат хто з іх зараз будзе думаць пра, безумоўна, перадзел фактычна маёмасці, уласнасці ў краіне, і гэта тое, што зараз адбываецца. Я думаю, што мы яшчэ пабачым, як у буйныя кампаніі выходзяць цалкам новыя акцыянеры, і зразумела, што гэта будзе праз гэта. І другое, гэта тое, што менавіта праз атаку на бізнес, калі ты можаш затрымаць, а ўжо пасля шукаць артыкул, да, ўжо пасля думаць пра то, у чым чалавек віновны ці не віновны, гэта спосаб дзеяння, які матывуе сілавікоў спачатку прыйсці, забраць кампутер, а пасля ў гэтым кампутары шукаць состав преступлення, як кажуць, а не наадварот. Тут, дарэчы, вельмі цудоўная цытата некага там Савиных. Айтишники должны четко понять, либо они находят нишу здесь и начинают работать на собственную промышленность и экономику, либо пакуют чемоданы и переезжают ближе к месту своих заказчиков и потребителей. Ах ты ж дармаедская ты морда. Вось по факце чалавек, ён сапраўды не разумее, што гэтыя людзі робяць так, каб яму і яго сям'і, і блізкім, і гэтак званым калегам было што пакушаць. Альбо гэта вось мэтанакіраваная пазіцыя, выступае ён выключна ў якасці гаварашчай галавы Лукашэнкі. Паша, як ты думаеш? Я думаю, что это чарговая вербальная интервенция, якую, в принципе, не вельмі варта абмяркоўваць. Увогуле, улады беларускія, яны крыху паднатарэлі ў такой інфармацыйнай вайне, яны шмат чаго робяць дзеля таго, каб, напрыклад, змясціць акцэнт постсанкцый на абмеркаванне айцішнікаў. Да? Мне здаецца, што гэта нейкая дзіўная заява, відавочна беларускім уладам, якія ўсё жыццё казалі экспорт паслугаў. Калі ласка, можна нам нарасціць экспорт, каб сальда, валюту ў краіну там правядзіць. Да? Тут яны раптам не гандлююцца са Злучанымі Штатамі, працуюць на, значыцца, беларускі рынок. Это нейкае абсалютнае трызненне. Але я думаю, што той-сёй з айцішнікаў можа і ўсур'ёз успрыняць словы спадара Савиных. І, там, мне здаецца, па апошніх апытаннях палова, там больш за палову тых айцішнікаў, якія працуюць у Беларусі, яны прямо ўжо ўсур'ёз разглядаюць варыянт рэлакацыі, магчымасці там пераехаць туды, сюды, куды зручней, там у Польшу, ці ў Грузію, ці ў Літву, ці ў Украіну, да, дзе ім больш падабаецца жыць, ці далей яшчэ куды-небудзь. І вось для каго-небудзь гэтыя словы могуць такой апошняй кропляй быць, якая змусіць устаць, сабраць валізкі і скарыстацца тымі магчымасцямі, якія яшчэ ёсць дзеля таго, каб з'ехаць з Беларусі. Я хацела дадаць пра IT-сектор, што насамрэч, канешне, гэта на руку нашим краінам-суседзям, і не толькі, і узгадаць, што ўсё пачалося з ціску на парк высокіх тэхналогіяў, і гэты ціск працягваецца, безумоўна, і нашы буйнейшыя IT-кампаніі зараз насамрэч займаюцца рэлакацыяй, прынамсі Wargaming таксама часткова рэлакуецца зараз у Літву і Латвію. У Латвіі і Літве былі створаны спецыяльныя умовы для такіх кампаніяў. Узгадаем сюды таксама затрыманне Віктора Кувшынава па справе PandaDoc, і
Я магу нават свой уласны досвед затрымання ў савецкім раусе ўзгадаць. Па дарозе на Акрэсціна следчы мяне запытваў, што я рабіла ў IT-кампаніі там недзе 8 год таму. То бок гэтая тэма вельмі цікавіць. Я магу, канешне, напэўна, звязаць гэты страх перад IT не столькі з тым, што магчыма нейкая падтрымка Валеры Цыпкалы была на пачатку IT-сектарам. Зараз у нас існуе вельмі паспяховая дзейнасць кіберпартызанаў. І вось улады, напэўна, вось усё лічбавае, весь IT-сектар зараз падазраюць у тым, што яны, магчыма, належаць да гэтай групы актывістаў беларускіх. І я думаю, што, канешне, будзе ціск працягвацца на ўсе сферы бізнесу, бо у нас у краіне прававы дэфолт, а калі у краіне прававы дэфолт, канешне, мы размаўляем пра новых акцыянераў, і мне цікава, адкуль будуць гэтыя акцыянеры. І гэта будуць прадстаўнікі улады, нейкія сябры Лукашэнкі, альбо гэта будуць расійскія акцыянеры, якія скарыстаюцца сітуацыяй, альбо гэта будуць кітайскія акцыянеры, якія скарыстаюцца сітуацыяй. А я скажу, містер Шатров, напрыклад, ужо перапісаў частку адной з сваіх кампаній, 81%, на былога губазіка, таксама вельмі важную персону. То бок, мне здаецца, што вось такая схема цалкам лагічная. Да, абсолютно, і так будзе зараз, бо людзі, якія атрымалі ўладу, зараз будуць хацець атрымаць гарантыі фінансавыя, што гэтая ўлада нешта дае, да, што называецца страну в кормлення, да, аддалі. І безумоўна, што калі не працуе закон, калі ты нічым не абаронены, то ён так працуе. Іншая справа, што я б такім людзям, якія зараз думаюць, што яны могуць проста скарыстацца сітуацыяй і забраць, сказаў, што паглядзіце, в прынцыпе, гісторыю ўсіх краін, прынамсі гісторыю Беларусі побач з намі, ці Украіны. Гэтая гісторыя пра тое, што атрымаць так можна, утрымаць такі бізнес вы не зможаце найперш, а другое, што прыйдзе момант, і вам самім спатрэбіцца закон, каб абараніць правы, да? І ці будзе ён тады вас абараняць? Я ў гэтым вельмі сумняюся. Ёсць ужо прыклад, напрыклад, таго ж Юрыя Чыжа, да, які быў патрэбны шмат гадоў, і які ў адначасе згубіў ўсё проста. То бок, без асабістых гарантыяў бізнес, Лукашэнкі, да, вот таго чалавека, які менавіта вот все вырашае, да, бізнес у Беларусі лепш што і не рабіць, таму што, прыйдуць, як прыйшлі ў 21 век, там, як прыйшлі ў іншыя кампаніі, як знішчылі Тутбай, там, да, калі ў цябе ёсць асабістыя гарантыі, можаш паспрабаваць, але ўсім зразумела, што асабістыя гарантыі гэта не закон. Указ гэта не закон. Указ сёння прыняты, а заўтра наступным указам зменены. Асабістыя гарантыі залежаць ад настрою і ад палітычных планаў таго, хто іх дае. Сёння яны ў цябе ёсць, заўтра іх у цябе няма. І мяне, канешне, здзіўляла, што ўвесь гэты час у Беларусі з'яўляліся заходнія бізнесоўцы, якія ўсё як калолись, да, але ўсё ж такі ели, працягвалі есці гэты кактус, да, былі выгоды, да, можна было і падаткаў менш плаціць, і працоўная сіла тут як бы ёсць, і дрэва там шмат для нейкай вытворчасці там для Ікеі, да, і так далее, і так далее. Былі падставы, да, дзеля таго, каб менавіта тут будаваць заводы. Але вы што, вы верылі ў лучшае, як вот это вот, як габрэі ў Другую сусветную вайну, не будуць же нас забіваць, да, ладно, они там нас выгнали з домов, ладно, они нас согнали там в гетто, да, забіваць-то они нас не будуць, да, і вы так же само. Конечно, тут все пагаршаецца, вот льготы ты прыбралі, вось льготы ты прыбралі. Яны ж не забяруць у нас прадпрыемства, да, нельга, как это так-то, да? Знаете, што верце далі, як бы, калі весь ваш бізнес пабудаваны на асабістых гарантыях чалавека, як ва ўсёй Еўропе, сёння лічыць небяспечным, таксічным, пагрозай, да,
ну то я б не сказаў, што нейкая я не ведаю нейкую упэўненасць у заўтрашнім дні можна адчуваць. Давайте закальцуем крышачку нашу дыскусію. Мы таму, што ўжо тут узгадалі гэтыя фактары эканамічныя. Ну і тут жа вось яшчэ адныя паводзіны рэжыму, якія проста выклікаюць дзікае неразуменне ў Европе. Я думаю, Белла нам тут якраз пра гэта раскажа, як ужо ў Літве успрымаецца вось гэты паўнавартасны канал нелегальнай міграцыі, які кантралюецца Дзяржпагранкамітэтам. Вось якім чынам гэта бачыцца і ўвогуле, то бок, ну, што пра гэта там кажуць? Таму што насамрэч выглядае гэта вот, ну, з боку Лукашэнкі вось выкарыстанне такога. Вот мы вам зараз пакажам. Вот мы вам зараз пакажам, што вы яшчэ ацэніце, як мы вас абаранялі. Ну, але як бы для ўсіх-то зразумела, што цяпер асабліва, да, што не абаранялі, а проста не выкарыстоўвалі гэты рычаг, а цяпер вырашылі яго штучна нацягнуць. Ну, цікавы, канешне, гэта быў адказ з боку ўладаў на ту палітыку, якую праводзіць Літва ў дачыненні да беларускіх уцекачоў. Я хацела яшчэ раней сёння ўзгадаць, што візавае пытанне для гуманітарных так званых калідораў вырашанае цалкам. Любы чалавек з Беларусі, які знаходзіцца ў небяспецы, можа цягам сутак пакінуць краіну са спецыяльнай гуманітарнай візай, дзякуючы падтрымцы ўрадаў Польшы ды Літвы. Ну і вось зараз насамрэч ствараецца такая небяспечная сітуацыя. І адказ Літвы гэта з аднаго боку адмова ў тым, каб экстрадзіраваць беларусаў па запыце ўраду. Як казаў міністр замежных спраў Габрыэлюс Ландсбергіс, пакуль ад не змерзне, ніводны беларус не будзе выдадзены. З іншага боку, канешне, ўжо абмяркоўваліся нейкія лічбы па стварэнні муроў на мяжы, каб ахоўваць тэрыторыю лепшым чынам. А тут варта дадаць, што некаторыя і беларускія палітычныя уцекачы карысталіся магчымасцю ось такой нелегальнай перасечь мяжу і запытаць палітычны прытулак, нават не маючы нейкіх вось тэрміновых віз у кішэні. І, напэўна, для іх гэта будзе вельмі кепскай навіной, але каля 15 мільёнаў еўра ўжо будзе зараз выдзелена з намаганнямі і калектыўнымі нейкімі рашэннямі не толькі з літоўскага боку, але і з боку еўразвязу, каб мяжа Літвы ды Беларусі узмацнілася. Мне падаецца, што вось гэта гісторыя з мяжой, яна больш шырокая, чым проста гісторыя з нелегальнымі мігрантамі. Пачынаючы, я б сказаў так, даволі доўга дамова, неяўная, але безумоўная дамова паміж беларускай уладай і еўрапейскім звязам і захадам як такавым была ў тым, што Беларусь кантралюе свае межы і сваю тэрыторыю, беларуская ўлада. Гэта азначае, тут няма вайсковых базаў іншых краінаў. Гэта азначае, можа быць упэўненымі, што з Беларусі не пачнецца там, не ведаю, наступ в нейкі ваенны, ў нейкі бок. Гэта таксама азначае, безумоўна, і наркатрафік, і міграцыйны трафік. І таму, як мы все ведаем, што пытанне бяспекі заўсёды вышэйшае пытанне ў дэмакратыі, то вы самі ведаеце, шмат палітыкі казалі як. Так, у Лукашенка аўтарытарны кіраўнік у Беларусі, але ён кантралюе Беларусь, ён кантралюе тэрыторыю. І гэта важна, да, бо гэта ж пытанне зброі, гэта сапраўды вельмі важныя пытанні. Пачынаючы з 2020 года, яшчэ з каранавірусу, калі ўсе зачыняюць межы, Лукашенко не зачыняе межы. То есть ён не кажа, што думае звычайны заходнік, но ён не кантралюе межы, ён іх не можа зачыніць. Да? Потом пачынаецца вось гэтая гульня з мігрантамі, пагрозы. І калі пра гэта чуе замежны палітык, ён жа не чуе гэтых усіх там пагрозы, гэта не. Ён разумее толькі адно. Беларусь і ўрад не кантралюе свае межы. Гэта азначае 3 вельмі важныя наступствы. Першае наступства. Гэтыя межы з нашага боку павінны кантраляваць мы. Я ўпэўнены, што ў бліжэйшы час будуць рашэнні і НАТО па ўзмацненню ўсходняй групіроўкі. Просто гэта разумна з іх боку. Будзе павышэнне выдаткаў на мяжу, якая сёння мяжуе з Беларусью, усходнюю мяжу Еўрапейскага звязу. І трэцяе, я ўпэўнены, што пачнуцца размовы наўпрост з Пуціным. Бо калі Беларусь не кантралюе межы, з кім пра гэта размаўляць, мы ўзгадваем, што гэта мяжа саюзнай дзяржавы. І сапраўды будуць лічыць, што гэта страта суверэнітэту, да? Бо што такое суверэнітэт? Гэта здольнасць кантраляваць межы ў тым ліку.
значит, я буду размаўляць з Путиным, что слухай, гэта праз твою мяжу, праз саюзнай дзяржавы ідзе вся гэтая жесть. Я упэўнены, што Путин скажет, мы под гэта не подписывались, да, як бы, ну, мы не з гэтым, і што Путин можа прапанаваць толькі адно. Раз беларускі ўрад не можа кантраляваць мяжу, давайте кантраляваць яе сумесна. Паша, як ты думаеш, увогуле, на якую рэакцыю захада мы можам зараз тут наткнуцца? Ці все-таки не? Ці зноў жа яны разумеюць, што тут ужо ні на якія перамовы не пойдзеш, і в прынцыпе тут гэта не той, скажем так, не тая сітуацыя, калі проста звычайнымі перамовамі можна чагось дабівацца, таму што прасцей узмацніць свае межы, прасцей проста ўзмацніць кантроль, чым спрабаваць вось з гэтымі гоблінамі штосьці вырашыць, таму што яны в любым выпадку пад свае словы не падпісваюцца, яны за іх не адказваюць. Ну, мне здаецца, што абяцанням беларусаў больш не будуць верыць. Абяцанням, прынамсі, той улады, якая цяпер нешта вырашае. Доўгі час Еўропа як бы вялася на гэта, і пра чарговы 2011 год казалі, да, то бок пасля выбару адкруціць гайкі, праз нейкі час выпусціць вязняў, і, маўляў, усё ў нас добра, да. І ў 2018-17 годзе ў Беларусі былі вельмі добрыя стасункі з Еўропай, і ўсім вось еўрапейскім палітыкам падавалася, што ў 2020 будуць нармальныя сумленныя выбары, што Беларусь змянілася, што Лукашенко нарэшце вырашыў нейкую цывілізаваную палітыку праводзіць, а не дыктатарскую, да, не аўтарытарную у нейкім скрайнім варыянце. Вось, ну, гэта чарговы раз апынулася не так, яны чарговы раз гэта пабачылі. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Вось бачыце, характэрнай рысаю лукашызма з'яўляецца перакладванне адказнасці за свае памылкі на іншых, ды пастаянна пошук нейкіх знешніх ворагаў, якія перашкаджаюць працаваць добра. І менавіта таму давер да іх цяпер крышачку меншы, чым ніякі. Так што, паважанае гаспадарства, трэба адказваць за свае словы і быць ва ўсім самастойнымі. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.